поўныя грудзі паветра і нырай! Глыбей! Яшчэ глыбей! Ну, малайчына! А цяпер наверх! Адразу пайшла! Давай! Яшчэ! Яшчэ! Ну, малайчына! А что ранее было? Курица чи яйка? Бог мой, ты тут. А? Пайшов паўдарогі, прашоў руку ў кішэню раз, грошай няма. Эй, коняка! Мы тягнем! Тягнем, давай, соберися! Цок-цок, дрожки едут по дорожке. Цок-цок, дрожки едут по дорожке. Это вы берете, а мы купляем. Не перший прихожу, але ще нічого. Жаних сам сябе не сватае. Рэптэўне. Першы сюрприз, а другі будзе пасля прыметкі. І чим тут може допомогти буря корова? У Писании сказано, анёл прилетает за 40 дзён до народження дзяўчыны і шэпча ёй імя нарачонага. Мама гэта вёска, тут заўсёды свята. А што нам яшчэ рабіць у гэтым жыцці?